The Ugly Duckling and Analog Horror. Гэта страшны аналагавы хоррор пра брыдкае качаня. Мы разберём гэтат хоррор і уведаем гэту гісторыю. Пачынаецца ўсё з таго, што ў лебедзіхі і ў лебедзях з'яўляецца качаня. Над качанёй пачынаецца смяяцца, а лебедзіха кажа: «Ты не маё дзіця і табе тут не месца». Лебедзята працягваюць над ім смяяцца і кажа яму, што ён вырадак і ты не наш. Яны працягвалі да аднаго моманта. У адзін дзень ён знік. Лебедзята былі рады гэтаму, і лебедзіха таксама была раду гэтай падзеі. Праходзіць некалькі гадоў. Лебедзята выраслі, і ім пара завадзіць сем'і. Яны плывуць па рэцы і пачынаюць размаўляць аб качане. It's a shame, really, said one of the swans. Although he wasn't a looker, it does feel strange that he has left us. Oh, please, Sylvie, as if you care what happened to that thing. If you ask me, between his shitty feathers and that weird stare, it's a blessing that he's out of the picture. Simon, that's horrible. Just because he was a little different didn't mean we had to be such dicks as kids. Loosen up, Sylvie. Besides, what good does caring do now? Whatever, Simon. Mum praising your coat has gotten to your head. It's getting dark. Where is everyone? Праходзіць яшчэ час. Лебедзіха хоча ўбачыць сваіх унукаў, і іх дзеці казалі, што яны жывуць у ламбардзе. Яна даходзіць да ламбарда і бачыць цела сваіх лебядзят. А з цемнаты з'яўляецца вочы, а аказваецца, гэта качаня, які знік некалькі гадоў назад. Ён кажа, што пасля знікнення не шукалі, не сумнавалі, што яны паплаціліся за ўсё і забівае лебядзіху. Want to know what I've done? I think you know. I have become beautiful. No one came looking for me when I disappeared. And now, no one will come looking for you.